сённяшний день Бог подарок вам. Пане, ўсё знаходзіцца пад Тваёй уладай, і ніхто не можа супраціўляцца Тваёй волі, бо Ты стварыў неба і зямлю, і ўсё, што пад небам. Ты Пан усяго сусвету. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Ласка Пана нашага Езуса Христа і любоў Бога Отца, і дар єднасці ў Духу Святым нехай будуць з усімі вамі. Мы ходим на молитву у костел, наведываем храм, верим у Господа и часом спокушаемся рэчаіснасцю и задаем пытанне, чаму у гэтым свеце часом паводзіцца лепш акурат бязбожнікам, тым, хто не верыць у Бога, а праведнік вымушаны цярпець. Чаму Бог не дзейнічае тады, калі бачыць такое? Адказ на гэтае пытанне сёння дасць нам Слово Божие. Пророк Авакум з 7 стагоддзя, ён насвятляе гэтае пытанне і дае адказ. Адказам, безумоўна, ёсць наша вера. Господ выпрабоўвае яе, але Господ ёсць справядлівы. Слово Божие нас суцешае. Святая імша сёння ахвяравана за памерлую Рыту у 30-й дзень пасля ейнай смерці. Просім міласэрнасці Божай для яе. Нехай Господ даруе зямныя правіны і дазволіць увайсці ў валадарства жыцця вечнага. А мы, разумеючы слабасць сваёй веры, разумеючы нявернасць перад Господам, на пачатку малітваў перапросім Бога за ўсе нашыя правіны, каб з чыстым сэрцам маглі скласці гэту ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся. Христе, змилуйся. Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся. Пане, змилуйся. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся. Хвала на вышынях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деле великой хвалы Твоей, Пане Боже, Владару Небесный, Боже Ойше Усемогутный, Пане Сыне Одинородный, Езу Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца,
які бяреш на сябе грахі свету, змілуйся над нами. Які бяреш на сябе грахі свету, прыми маленне нашее. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над нами. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Христе, з Духом Святым, у хвале Бога Айца. Амин. Молимся.